Сёлета у адкрытага акцыянернага таварыства «Бакунова» самы буйны ў Іванаўскім раёне зерневы клін, амаль 2500 гектараў. Але нягледзячы на вялікія плошчы, адведзеныя пад зерневыя і зернебабовыя, гаспадарка на сённяшні дзень у тройцы лідараў уборкі. Жніво тут пачалі 2 тыдні таму. 13 камбайнаў, 9 з якіх айчыннай вытворчасці не прастойваюць. Основная масса комбайнов на этой территории работает до присоединения, которое хозяйство было. Вот, ведем уборку рапса, уборку ячменя, ярового. У нас в целом весь ячмень посеян пивоваренный, потому что 800 тонн договорные обязательства на наш солодейный завод продать. Ну и все остальное, пшеница, тротикали, рожь. Ужо прыбралі амаль увесь рапс. Ім тут, дарэчы, было засеяна 522 гектара, таксама найвялікшая плошча ў раёне. Паралельна вядзецца уборка зерневых культур, прыярытэтных у гаспадарцы. Занимаемся озимые, зерновые, рапс, кукуруза, ну и сахарное свекла. Все основные культуры. В этом году погода позволила взять лучший урожай, чем в прошлом году. Бягучы паказчык ураджайнасці тут неблагі, больш за 40 цэнтнераў з гектара. І ўсё ж да бясспрэчных лідараў раёна таварыства Снітава Агра яшчэ далёка. Гэта гаспадарка збірае больш як 50 цэнтнераў з гектара. На сегодняшнюю дату убрано порядка 20% всей площади, подлежащей уборке. Средняя урожайность составляет 40 центнеров с гектара. Это на 10 центнеров больше, чем в прошлом году. Но окончательная урожайность еще рано говорить, какая сложится. Сярэднія паказчыкі раёна не адстаюць ад агульнаабласнога ні па памеры прыбранай плошчы, ні па ўраджайнасці. Усяго ж на Брэшчыне сёння убрана больш за 21% ад запланаванага. Тетяна Будгусаім, Людмила Салдзина, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».